для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Диалоги про культуру. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы с вами сегодня, как обычно, встречаемся в программе «Диалоги о культуре». Напомню, что у микрофона для вас работает Сергей Пукс, за режиссерским пультом для нас работает Инна Титинок. И сегодня у нас в гостях Надежда Кондрусевич, переводчик со шведского языка и создатель и издатель, да, детской литературы. То есть Надежда у нас уже, то есть ты была у нас на программе, поэтому мы, в общем, может быть, продолжим какие-то моменты, которые мы затронули в нашем первом диалоге. И мне интересно с чисто технической точки зрения, вот когда ты переводишь произведения шведских писателей, насколько нужно держать в уме и учитывать культурную составляющую, потому что существуют совсем разные представления, да, о каких-то вещах, да, то есть, может быть, у шведов свой совершенно взгляд, и мы, в общем, и вот насколько эта культурная составляющая при переводе и, скажем, соответственно, при передаче вот идей шведских писателей для белорусского читателя важна? Прывітанне. Я просто хочу адразу сказаць, што калі я пераствараю тэкст і перакладаю, я не спрабую яго ні палепшыць, ні неяк перарабіць. Я спрабую перш, калі я чытаю арыгінал па-шведску, пачуць голас пісьменніка і уявіць, як бы ён гучаў, калі б я перакладала гэты тэкст, калі б ён пісаў па-беларуску, калі б ён ці яна пісьменніца. Таму часам некаторыя, напрыклад, пераклад Сары Лунберг, некаторыя кажуць, што ён такі атрымаўся вельмі стрыманы, скандынаўскі. Адразу бачна, што гэта шведскія такія рамансы, шведская кніга. Але гэта тэкст Сары проста пераказаны мною па-беларуску. Але, вядома, некаторыя рэаліі культурныя, напрыклад, зараз я перакладала калядную кніжку для дзяцей, і там у Швецыі вельмі шмат калядных традыцый ці нейкіх такіх з'яваў, якіх няма ў нас. Напрыклад, да калядаў яны святкуюць такую самую цёмную ноч. У годзе гэта свята Святой Люсіі, і яна такая сімвалізуе святло у гэтай цемры. І там ёсць, напрыклад, карагод Люсіі, нейкія калядныя песні Люсіі. Гэта я ўсё перакладаю, перадаю, часам дзесьці тлумачу ўжо ў перакладзе, але без зносак, то бок у тэксце некалькі слоў дадатковых, напрыклад, для дзетак, каб было зразумела. Ці таксама на каляды да шведскіх дзетак прыходзіць не Дзед Мароз, не Святы Мікалай, а калядны гном. Яны частуюць яго каляднай кашай, то бок гэта я таксама нічога не мяняю каляднага гнома на Дзеда Мароза, пакідаю яго ў тэксце, ён там жыве як калядны гном. То бок праз перакладныя кніжкі мы даведаемся штосьці іншае з культурнага асяродка іншых краінах. Для гэтага мы і перакладаем кніжкі з іншых моваў. Да, и вообще вот нужно еще учитывать специфику детского языка, да, то есть и насколько разный детский язык в Швеции и в Беларуси? Я думаю, няма такой розніцы. Все роўна дзеці, яны аднолькавыя па ўсім свеце. Проста, што ёсць розныя тэксты. Я, напрыклад, калі перакладаю адначасова 3 аўтараў, напрыклад, аднойчы было такое, я перакладала Сарыну кніжку, Сару Лунберг, перакладала Маму Му, Юэ Вісландер і яшчэ нейкую Роуз Лагеркранц, якая кніжка зараз выйшла, «Маё шчаслівае жыццё». Яны былі тры розных абсалютна пісьменнікі, 3 розныя галасы, яны ўсе пішуць для дзетак па-рознаму, і калі ты чытаеш у голас свой тэкст, ты гэта чуеш, што гэты 3 аўтаркі яны пішуць абсалютна па-рознаму. І, вядома, там і для дзеці гэта таксама дзеці бываюць і 3гадовы, 4гадовы, 5гадовы, і мы з імі размаўляем па-рознаму, у розным узросце. Таму і гэтай кнігі «Мама Му» для больш маленькіх адрасавана, там больш такая смешная мова, можа быць больш простая. «Роуз Лагеркранц» для дзяцей, які, можа быць, 6-7 гадоў, таксама дастаткова проста мова, але ўжо такая, можа, там менш такіх
прикольных нейкіх весёлых слоўцаў. А Сара ўжо піша для дзяцей старэйшай, якім старэйшы за 9 год. Тут уже больш такі сур'ёзны тэкст. І рэчы зусім сур'ёзныя у іншай у кнізе апісаныя, таму вядома, і мова будзе іншая. Если принять во внимание твой опыт мамы, собственно, происходит ли какой-то пруф-чек, извиняюсь, с детьми? То есть, ну, например, ты им, может быть, как-то пересказываешь или рассказываешь, или зачитываешь свой перевод, соответственно, ну, проверяешь, потому что это естественная детская первая реакция. Так, у меня сыну зараз 11 гадоў, раней я заўсёды чытала усе, напрыклад, маму Пэтсона, я ўсё чытала Яну і заўсёды заважала, о, тут ён смеецца, значит, я так кідаю, тут ён нешта там не рэагуе адразу, я там нешта мяняла. Зараз ужо не. Ён можа сказаць, мама, ідзі са сваёй кніжкай. Ну і нават ён можа не чытаць, не захоча чытаць. Ну, это возрастной ведь вопрос, да? Ну, то есть у тебя был вот этот таргет-групп? Был таргет. Часам я нават прасіла некаторых сваіх знаёмых прачытаць, такі бета-рыдынг зрабіць, каб яны мне нейкія заўвагі ці рэакцыю дзяцей на некаторыя моманты, сказы, дзе лепш гучыць, дзе яны смеюцца ці не смеюцца. Мне трэба было ведаць, яны зразумеюць гэту гульню словаў ці не, напрыклад. Но мы собрались сегодня не просто так, а у нас есть новая книга. Да? Что можно сказать про нее? Чья она, как она называется? Ну, насамрэч, кніга гэта не новая. Яна выйшла ў 2019 увесну у выдавецтве «Коска». Але зараз у Менску праходзіць увесь кастрычнік, і до 9 лістапада ў Цэнтры сучасных мастацтваў праходзіць выстава, ілюстрацыі з гэтай кнігі. Кніга шведскай пісьменніцы Сары Лундберг «Птушка ўва мне ляціць куды захоча». Гэта такая цікавая выстава, бо гэта выстава ілюстрацыі з адной кнігі. Такое у нас не часта праходзіць, не часта ладзіць, каб ілюстрацыі з кнігі выстаўляліся, віселі на сцяне. Кніга гэта выйшла ў Швецыі ў 2017 годзе. Я напісала Сара Лундберг, яна і мастачка, і пісьменніца адначасова. І ў тым жа годзе кніга была намінавана на прэмію Аўгуста. Гэта вельмі вядомая ў Швецыі літаратурная прэмія. Яна атрымала першае месца, яна атрымала прыз. І яна даецца, уручаецца ў 3 намінацыях: мастацкая літаратура, нон-фікшн і кнігі для дзяцей. Гэта кніга была прызнана найлепшай кнігай для дзяцей і падлеткаў у 2017 годзе. А ў гэтым годзе ў панядзелак яшчэ адна Сарына кніжка намінавалася на прэмію Аўгуста, якую яна напісала разам з іншай пісьменніцай. Яна праілюстравала і Сары Стрыцберг. Вось таму я гэту кніжку пераклала і яна выйшла па-беларуску ў 2019 годзе. Ну, як толькі я яе пераклала, мы з Сарай сустрэліся, дакладней, яшчэ да таго, як яна выйшла, мы з Сарай сустракаліся ў Швецыі на кніжнай выставе у Гётэборгу і дамовіліся пра тое, што было б класна зрабіць такую выставу ў Менску, і планавалі гэту выставу на май, калі кніга выйшла ўвесну. Але ў Сары якраз працавала над гэтай кнігай новай, у яе не атрымалася прыехаць, і выстава перанеслася на кастрычнік. Вось, і на мінулым тыдні Сара прыязджала сама ў Менск. Яна была тут 2 дні. Я, можа, доўга адказваю, не ведаю. Это как раз та история, яна была тут 2 дні. У чацвер Маринетка праводзіла заняткі, майстар-клас для студэнтаў Акадэміі мастацтваў, для ўсіх, хто цікавіцца кніжнай ілюстрацыяй. Таксама чытала лекцыю пра сваю творчасць, пра свой шлях у кніжнай ілюстрацыі, трошкі і больш падрабязна пра менавіта гэту кніжку, як яна працавала над гэтай кнігай, а потым праводзіла такі майстар-клас 2-гадзінны, такія кароткія практыкаванні па ілюстрацыі і таксама па пісьму. Было вельмі цікава. А потым у пятніцу было такое маленькае адкрыццё ўжо нашае, менавіта гэтай выставы. Ну, сегодня вообще... По-моему, мы как раз об этом говорили в прошлый раз, о том, что вообще-то довольно популярный формат такой литературно-визуальный. То есть то, что автор, то есть что книга – это всегда синтез двух начал. То есть есть какой-то литературный, который является добавочным элементом иллюстрации, иллюстрация – добавочный элемент литературного текста. И, собственно говоря, книга, которую, к сожалению, наши радиослушатели не видят, хотя, возможно, пользователи нашей трансляции, не трансляции, а нашей программе в YouTube, они могут посмотреть, и вот у нас есть, какой-то
какие-то иллюстрации, да. Да, это весьма впечатляюще, и иллюстрации действительно играют важную роль в этом тексте. Но я хочу напомнить, что в советской традиции на самом деле были такие художники, которые писали книги, но они были художниками, ну, Сутеев, если мы вспоминаем, да, то есть такой, который, ну, в основном это были, как бы сказать, ну, это было из жизни животных, да, то есть я помню, что там про птичек, какой-то такой, про зайчиков, да. И Чарушин был изумительный совершенно художник. И, по-моему, он тоже писал тексты к своим иллюстрациям, но это был действительно такой абсолютно яркий, очень самобытный иллюстратор. Вот ты сталкиваешься не в первый раз с таким форматом. Скажи, вот ты говорила про то, что три авторки, которые обладали разным литературным стилем, насколько у них разный художественный стиль? То есть они совершенно разные художницы? Ну, или вот, ну, вообще вот те, кто иллюстрирует свои произведения? Ну, у Швеции зараз гэта такая асаблівасць сучаснай шведскай літаратуры, што цэлае пакаленне новых маладых ілюстратараў, ілюстратарак і якія адначасова і пішуць, і ілюструюць свае кнігі, яны ўсе, безумоўна, усе розныя, у іх кожную кніжку можна пазнаць па стылю, па працы. Я перакладала і выходзілі ў выдавецтва Коцка пакуль што не так шмат кніжак, як мне хацелася, потому што гэта ўсё час бярэ, але, напрыклад, Лена Андерсон, яна ўжо прызнаная ілюстратор, это ўжо пакаленне трошкі, ёй у гэтым годзе 80 гадоў спаўнялася, є такая была юбілейная выстава ў Стокгольме. Её можна назваць аднім з піянераў этого? Ну так, гэта тое пакаленне, якое як бы пачынала пасля Астрид Лінгрен, працягвала дакладней пасля Астрид Лінгрен вось гэту традыцыю шведскай літаратуры, якую мы маем зараз. Вось гэта цэлая скарбніца пісьменнікаў, ілюстратараў, якія зараз ёсць. Іх, вядома, можна падзяліць на нейкія такія групы, якія больш раннія, потым вось якія зараз працуюць, і ўжо бачна наступнае пакаленне маладых, зусім маладых, якія толькі з'яўляюцца. І да, вось гэтага першага пакалення гэта Гуніла Бергстрем, якая распачала тэхніку калажа, напрыклад, у шведскай літаратуры. Лена Андерсон, яна ў такім стылі акварэля малявала. І для зусім маленькіх я пераклала, зараз вось выйшла кніжка яе «Мулан і бабуля». Гэта першая частка з 2 кніжак. І гэта толькі некалькі кніжак з тых кніг, якія напісала і праілюстравала Лена Андерсон. А там вельмі простыя малюнкі, мілыя такія, што робіць дзяўчынка, калі застаецца на дзень у бабуля. Як іх пачынаецца іх дзень, яны прачынаюцца, там апранаюцца, потым снедаюць, потым ідуць гуляць, потым нешта гатуюць сабе есці, потым засыпаюць. Бок гэта проста ў кніжцы адзін дзень. Свен Нордквіст, вядома, яго ўсе ведаюць і па ілюстрацыях Пэтсона і Фіндуса, у яго такія вельмі прамаляваныя дэталі, вельмі шмат розных там нейкіх істотак, мюклаў, можна разглядаць іх проста па 10 разоў, і гэта такая неаднаразовая кніжка, она, не ведаю, на ўсё дзяцінства. Калі ў цябе іх ёсць, то у мяне дзеці іх разглядалі па 100 разоў. Я думаю, што заўсёды так. Кожны раз ты штосьці новае знаходзіш на яго малюнках. Вось Сара, і гэта ўжо наступнае пакаленне, яна у яе ўжо больш, яна працуе ў розных тэхніках, і нават у гэтай кнізе мы бачым, што дзесьці яна працуе з гуашю, дзесьці акварэль, дзесьці абстрактная, дзесьці больш рэалістычныя рэчы. Ну, там яны ўсе розныя. Ёсць яшчэ, вядома, шмат імёнаў, якія я магу назваць, якія вылучаюцца менавіта сваім стылем ілюстрацыі, якія я хочу таксама выдаць па-беларуску, бо яны вельмі класныя. Если можно пояснить, например, что-то в переводе, поскольку здесь, ну, у тебя есть определенная власть над словом, и как переводчик ты можешь добавить что-то от себя, ну, просто для того, чтобы разъяснить какое-то понятие, то вот редактировать изображение, я думаю, что сложновато. И вот были ли какие-то интересные нестыковки, связанные со спецификой шведской культуры именно в иллюстрациях? Ну, у нас не, потому что я як бы беру макет, і збольшага ўсе малюнкі Сары, яны падыходзяць і зразумелыя нашаму асяроддзю. Але Сара расказвала, напрыклад, і гэта вельмі дзіўна, у яе ёсць тут некалькі карцін, дзе ёсць аголеныя, напрыклад, вось, напрыклад,
просто паштоўка Мікеланджела, і яна гэта кніжка перакладалася на арабскую мову, і папрасілі памяняць месцамі рукі. Ну, то бок, каб гэтая рука закрывала... Да. Я понял. Ну, то бок, каб палец вось так вось быў, каб яна трымала трошкі і закрывала ўсе такія часткі далікатныя. Таксама вось гэту карцінку яе папрасілі памяняць, і яна накінула шаль на гэту дзяўчыну, на Берту. Хаця гэтая ілюстрацыя вельмі потым яна казала вось на лекцыі падчас студэнтаў, я пра гэта не ведала. Гэта было цікава, бо Сара расказвала пра тое, як яна стварала гэтую кнігу, колькі ў яе пайшло часу на тое, каб зрабіць гэтую ілюстрацыю, бо ў кнізе больш за 100 ілюстрацый. Яна працавала больш за 2 гады над гэтай кнігай, і гэта, напрыклад, ілюстрацыя, яна такая бачна, вельмі важна было паказаць голую спіну, каб мы адчувалі, што дзяўчынцы холадна, што яна дрыжыць, вось што яе доктар правярае на сухоты, бо ў кнізе у мама гэтай Берты памірае ад хваробы, якая была эпідэмія ў той час, гэта сярэдзіна 20-га стагоддзя ў Швецыі, была эпідэмія сухотаў, амаль у кожную сям'ю закранула гэта хвароба, ад Сары, напрыклад, памёр дзядуля, хтосьці з сваякоў паміраў у той час ад гэтай хваробы, і вось усе дзеці ў сям'і мусілі таксама правярацца перыядычна, каб не заразіцца ад мамы. І вось мы не бачым самога доктара, але мы адчуваем вось нейкую такую небяспеку, ці поза, холодно. Она выражает то, что выражает вот эту вот холодность. Ну, то, что ей холодно просто. Ну, так, і нам як бы трошки страшно, і нам холодно, мы адчуваем гэты холодныя фарбы таксама. Ну, вось папрасілі нахінуць нейкую, апрануць хустку, там, ці шаль. Ці Юя расказвала, напрыклад, Вісланда расказвала, аўтарка кніг пра маму расказвала, там ёсць яе кніжка «Мамаму ў басейне», там сидзіць мамаму ў сауне, пасля таго, як яна пакупалася, сидзіць у сауне і грэецца, а побач сидзяць там адзін хлопчык ці дзяўчынка, і папрасілі таксама там закрыць, апрануць палаценцамі, загарнуць усіх, таму што вось аголенае цела, ці нешта, нават карова ў сауне, то гэта, неяк не ў традыцыю нельга, гэта ў дзіцячых кнігах. Все сейчас постоянно ноют по поводу вот этой утраты советских традиций, детской литературы, ну, потому что было целое издательство «Детская литература», и оно выпускало книги. Ну, и как бы говорилось, что это нечто беспрецедентное. Так ли это? Потому что вот мы видим шведскую ту же культуру и тоже большое количество литературы для детей, потому что, ну, и «Мумитроли», сами персонажи, Малыш и Карлсон, ну, может быть, книжка даже не совсем об этом, поскольку, ну, Малыш и Карлсон очень сложная книга, ну, с точки зрения, как мне кажется, и психологических разработок, и вообще, ну, там, взаимоотношений, насколько, ну, меня всегда это интриговало. Вообще Карлсон как персонаж, потому что насколько это плод одиночества малыша, потому что мы помним, да, что часто родители приходят, он исчезает. Классическая вещь, ну, вот это просто изумительно подмеченный момент, когда у него есть друг, о котором знает только он. О чем это говорит? Это говорит о том, что он очень одинокий мальчик. И вот эта вот борьба Карлсона с собакой, потому что собака – это сразу появляется конкурент, который вытесняет Карлсона, соответственно. Ну, то есть масса моментов. И в то же время вот это такое любопытное какое-то, как это сказать, ну, такое умилительно отстраненное поведение родителей, которое, ну, да, конечно, ну, вот в основном так, обед, покурить, папа с трубкой, мама тоже, они находятся вот где-то на периферии этого детского сознания. То есть мир все равно, ну, и настоящий друг, хотя в довольно раннем возрасте, когда, мне кажется, ребенок не должен быть отчужден от родителей настолько сильно. Насколько эта книга, ну, то есть, потому что с Карлсоном, я думаю, ты знакома, но просто мы, ну, хочу просто затронуть некоторых предтеч наших сегодняшних героев, авторов. Насколько эта книга отражает, как ты ощущаешь, вот реальное взаимодействие детей и родителей в семье, например, в Швеции? Зараз? Ну, не зараз, а может быть в то время и вот. Ну, Астрид Ліндгрен, насамрэч, яна пачала шмат які рэчы ў дзіцячай літаратуры пісаць упершыню. І ў Карлсоне яна ўпершыню пачала пісаць пра вось гэтага уяўнага сябра. Бок сябра, якога не існуе, якога мы прыдумляем. Як, напрыклад, яна першая пачала пісаць дэтэктывы для дзяцей пра Калі Блюмквіста. Гэта было раней ніхто да яе не пісаў на такія тэмы, дэтэктывы, дэтэктыўную гісторыю для дзетак. Ніхто не пісаў пра, напрыклад, пра цяжкія хваробы, як у «Братах львінае сэрца», ці пра тыранію, ці таксама ці вобраз рыцара Ката, там вось этот.
нейкія такія страшныя рэчы. Миу-миу, это тоже Миу-миу, довольно так. Миу-миу, такая невеселая история. Так, то бок яна шмат што пачала. Піпі, доўгая панчоха, дзяўчынка, якая такая анархістка, нікога не слухае, жыве адна. То бок Астрид Ліндгрен, яна така запачаткавала вось гэту традыцыю, якая зараз працягвае. Я думаю, вядома, пасля Карлсон жа было напісана там пасля вайны, усе гэтыя кнігі пачалі выходзіць пасля вайны. Думаю, што тады на той час такая сітуацыя магла быць, што бацькі былі больш занятыя. Тады толькі пачыналася гэта хваля такой новай псіхалогіі, што і ўсё грамадства сваю увагу засяроджвала на дзецях. Розныя псіхалагічныя даследаванні пачалі з'яўляцца, што мы мусім... Ну і наогул грамадства ў Швецыі пачало прыходзіць да таго, што дзеці гэта такія ж самыя людзі, мы мусім іх паважаць і выслухоўваць іх, і не павучаць, і гэта ўсё, вядома, адлюстроўвалася ў дзіцячай літаратуры. Ну і гэта набірала ход, і гэта працягваецца і зараз. Ну и я не помню, кажется, вот одна из авторов, которых ты переводила, она говорила о том, что мы должны прислушиваться к детям. То есть, собственно говоря, у взрослых нет задачи воспитывать их, да, а просто надо слушать. Вот это единственная вещь. Да, ну да, я думаю, что, может быть, не то, что мы не мусім іх выхоўваць, мы мусім ім паказваць прыклад, мы мусім, але праз кнігі дзіцячыя, может быть, не так, не такі наўпросты месседж пасылаць педагагічна, што менавіта ў дзіцячых кніга не мусіць быць падручнікам ці зборам правіл, як сябе паводзіць у такой ці такой сітуацыі. Як, напрыклад, зараз я чытала артыкул пра дзіцячую літаратуру, што дзіцячая кніга гэта не брокалі. То бок гэта не, мы не мусім ложачкай карміць дзіцячай кнігі. І, напрыклад, дзеці чытаюць дзіцячую кнігу не таму, што яны хочуць навучыцца, як сартаваць бялізну, ці там як пераходзіць вуліцу. Гэта не нейкі збор правіл, гэта як і дарослыя. Мы чытаем, навошта мы чытаем літаратуру, каб знайсці там сябе, нейкі вобраз, каб перажыць гісторыю. Гэтак жа і дзеці, яны чытаюць літаратуру, кніжкі, каб проста перажыць нейкую сітуацыю. Гэта перш-наперш гэта майстацкі твор. І ніхто не пытаецца, напрыклад, у дарослых пісьменнікаў, чаму трэба дарослым чытаць дзіцячыя кнігі. Назавіце, калі ласка, 10 прычын, чаму дарослыя мусяць чытаць кнігі. Калі дзіцячы пісьменнік апынаецца ў нейкай студыі ці ў нейкім інтэрв'ю, яго перш за ўсё пачынаюць чытаць, распытваць не пра саму кнігу вельмі часта, а пра нейкія вось такія рэчы, як заахвоціць дзяцей чытаць. А такія калялітаратурныя тэмы вакол чытання. Назавіце 10 прычын, чаму дзецям варта чытаць дзіцячыя кнігі. Ну, то бок, мне здаецца, гэта трошкі несправядліва дачыненне да дзіцячай літаратуры, бо гэта такая ж гэта ж такі мастацкі твор, як і літаратура для дарослых. І трэба, каб дзіцячыя пісьменнікі таксама былі на адным узроўні і цікавіліся іх творамі менавіта, а не... Скажи, пожалуйста, почему вот будет ли следующий этап, как тебе кажется, который вообще будет связан, возможно, с форм-фактором самой книги? Ну, потому что вот книга, она все равно прямоугольная. Хотя вот уже мы видим, да, иллюстрация, которая вторгается достаточно серьезно в текст. Может быть, уже просто книгу делать в виде какой-нибудь, я не знаю, ну, не просто... Ну, зараз, так, гэта я заўважыла, калі некалькі гадоў таму, я заўважыла гэта па свайму сыну, ну, і я думаю, што гэта такая тэндэнцыя наогул сучасных дзяцей і нават дарослых. Калі мы чытаем маленькія кавалачкі тэкста, мы ўспрымаем зараз інфармацыю, і дзеці асабліва, яны ўспрымаюць больш кароткія кавалачкі інфармацыі. Мой сын, напрыклад, любіць коміксы ці графічныя раманы, якія зараз з'яўляюцца. Я думаю, што і ў Швецыі з'яўляецца ўсё больш і больш графічных раманаў, менавіта цікавых, напрыклад, пісьменнік бярэ нейкую гісторыю і стварае па ёй, па матывах нейкай гісторыі графічны раман, ці ілюструе яе. Маленькія кароткія тэксты і шмат ілюстрацый. Таксама ў гэтым годзе шведскія выдавецтвы, проста некалькі вялікіх буйнейшых выдавецтваў пачалі рабіць поп-ап кнігі. Калі у кнізе, напрыклад, нейкія фігуры падымаюцца, ці нейкія там адкрываюцца акенцы, ці там зараз некалькі калядных кніг такіх будзе. Адна з іх кніга Астрид Ліндгрен, якая штогод проста перавыдаецца.
вось яна зараз у выглядзе поп-ап выходзіць, поп-ап кнігі. Но это просто достаточно старый прием, ведь мы же, поп-апы уже существовали достаточно давно. Да. Ну, я, напрыклад, не памятаю, как у маім дзяцінстве былі такія кніжкі. Были же открывающиеся картинки, это же был такой момент, когда вот просто... не надо, мне не было, да? Да. Интересно. Ведаю, что вот у меня в моем советском детстве было это все, было не все, конечно. Зараз это прям таких открывающихся, и, это было, наверное, редкость, очевидно, это был не дешевые книги. Да, зараз гэта таксама вельмі дорага, я думаю, что и только для маленьких... картона, да, если я правильно понимаю? Не, вось у тым-то і справа, што гэтыя вось кніжкі-кардонкі для зусім маленькіх, яны яшчэ, я памятаю, вось яны ёсць з акенцамі нейкі, там вось адкрываюцца. Ці закрываецца вельмі проста. А зараз поп-ап менавіта для дзетак, якія старэйшыя, там ад 9 гадоў кніга, і ўсё роўна там нейкія элементы проста адкрываюцца ў кнізе. Вот, мы... Насколько эти книги знакомят, скажем, белорусских детей, с жизнью сверстников, наверное. То есть, вот как ты говорила, вот Андерсон, да, если я правильно вспоминаю, где был простой день девочки, да, которая пожила у своей бабушки. Вот, то есть, есть ли какая-то образовательная цель у таких, у таких книг? То есть, они показывают модель поведения, модель жизни, может быть, или это просто такой рассказ, который дети читают? Я думаю, что кожная книжка, яна нейкую гісторыю апавядае ці нейкую сітуацыю апісвае, якую дзіцёнак запрашае дзіцёнка перажыць гэтую сітуацыю. Напрыклад, гэтая кніжка, яна напісаная Сарай па матывах жыцця шведскай пісьменніцы Берты Хансен, якая жыла на пачатку 20-го стагоддзя. І гэта не біяграфічная аповед Сары, гэта яе фантазія на тэму жыцця гэтай мастачкі. То бок там шмат ёсць такога, што было насамрэч. То бок аснова, касцяк гісторыі гэта нейкія факты, якія былі. Дзяўчынка, якая нараджаецца ў сялянскай сям'і, вельмі тыповая на той час сітуацыя, калі дзяўчынкі застаюцца дома, дапамагаюць па гаспадарцы, скончваюць там толькі некалькі класаў, і ўсё, потым клапоцяцца пра іншых братоў-сясцёр, дапамагаюць па доме, і потым выходзяць замуж і зноў застаюцца весці гаспадарку. Берта не хоча, яна яшчэ калі маленькая, яна вельмі любіць маляваць, яна адчувае, што можа перадаць нейкія вобразы пра свае рукі, пра маляванне, і вырашае ісці далей вучыцца. І тут яна сутыкаецца з тым, што бацька яе не адпускае, бацька не хоча, мама хворая, маці памірае ў кнізе, бацьку патрэбна дапамога даглядаць іншых дзяцей у сям'і. Таксама у вёсцы ніхто не разумее такіх жаданняў, у грамадстве ніхто не разумее, як вось гэта Берта супрацьстаіць усім і ідзе нейкім сваім шляхам. Урэшце яна становіцца мастачкай, але не адразу. Спачатку вось гэта Берта Хансен, яна стала настаўніцай малявання, выкладала ў сельскіх школах, і Сара, калі рабіла гэтую кнігу, было цікава, што яна сустракалася з яе былымі вучнямі. Ім зараз ужо па 90 гадоў, гэта ўжо такія старыя бабулькі і дзядулькі, дзяды, яны распавядалі пра тое, што яны вельмі яе любілі, і гэта была самая найлепшая настаўніца, бо яна дазваляла ім рабіць тое, што яны хочуць. Яна ім давала заданне, і яны малявалі самі. А ў гэты час Берта Хансен сидзела і малявала іх партрэты. І яна ў Швецыі зараз вядомая, дзякуючы вось гэтым партрэтам сваіх вучняў. Потым яна стала, пасля таго, як яна пабыла настаўніцай, яна стала ўжо мастачкай, і вядомая зараз дзякуючы партрэтам, які яна малявала, калі яна малявала сваіх вучняў. Але зноў жа, гэта дзеці могуць даведацца пра гісторыю і жыццё гэтай мастачкі. Калі далей будуць задумвацца, ці далей шукаць нейкую інфармацыю. Хтосьці проста перажыве гэта як гісторыю дзяўчынкі, якую завуць Бертай, і вынесуць нейкія для сябе перажыванні эмацыйныя з кнігі. То бок, гледзячы, яка, мне здаецца, залежыць ад кожнага, так як і мы, калі чытаем нейкі твор для дарослых. Часам мы потым проста перажываем разам з героямі, а часам мы потым пачынаем чытаць больш пра тое, што мы пачыталі, і нейкую прымаем мадэль ці нейкія новыя веды атрымліваем.
Ну, сегодня Швеция известна по совершенно конкретным вещам, да, то есть, ну, мы вспоминаем Грету Тунберг, мы вспоминаем вообще такие крайне прогрессивные идеи в области образования, в том числе, ну, сейчас Финляндия, наверное, опередила Швецию в области образования, потому что они отменили все предметы, насколько известно. Вот ты, бывая в Швеции неоднократно, да, ну, скажи, пожалуйста, насколько на самом деле вот это общество консервативное, либо оно, наоборот, склонно вот к инновациям? Вот, ну, если просто взять повседневную жизнь шведов, как они, ну, то есть как они существуют? Или это вопрос некорректный? Может быть, одним, ну, просто это сложно. Ну, я думаю, тут так само вядома, однозначно. гэта краіна, якая наперадзе ідзе, і гэта краіна інавацый, краіна новых тэхналогій. Гледзячы браць якіх людзей, ці дзе хто жыве, гарады больш, напэўна, прасунуты, ці жыццё ў гарадах больш мадэрновае, ці жыццё на хутары дзе-небудзь у вёсцы далеч Стакгольма, яно больш такое традыцыйнае, ці, напрыклад, я вельмі часта езджу ў госці да Юі Вісландер, якой перакладаю, яна жыве наогул на хутары, і ўсё вельмі такое традыцыйна, нават печка з дровамі ёсць, дзе яна гатуе ежу. Там сама вырошчвае бульбу, і там памідоры ў цепліцы. Ну, то бок, але разам з тым паўсюль ёсць, вядома ж, усе сартыруюць смецце, там усе вельмі дбаюць пра экалогію, паўсюль ёсць інтэрнэт, паўсюль ёсць нейкія такія рэчы, там нават на гэтым хутары, дзе яна жыве, ёсць усё для комфортнага жыцця. Ну, то есть, в принципе, это вполне городское существование, просто она живет отдельно от города, от городской среды. Так. Понятно, да. Вот отношение к детям, ну, вот оно меняется, ну, мы помним викторианское отношение о том, что британцы, например, вообще в свое время считали, что это такие немножко недоделанные взрослые, но их надо чуть-чуть как-то вот, ну, доделать. Как-то их потерпеть, потому что они, конечно, ну, там не умеют делать все, что делает нормально обученный взрослый человек, и поэтому надо как-то их, вот. Как сегодня, ну, насколько поменялось отношение? Ну, понятно, что оно поменялось, но до какой степени изменилось отношение к детям? Ну, напрыклад, Швецыя вядома тым, што яна там ледні першая з еўрапейскіх краінаў, яна адмяніла фізічнае пакаранне для дзяцей. То бок у Швецыя першая прыняла закон, якога, дарэчы, дасей прыняла ў Беларусі, і гэта кепска. Такі закон мусіць быць. Першая адмяніла фізічнае пакаранне, нельга біць дзяцей у Швецыі. Ювенальная юстыцыя. Так, і гэта зноў жа, можна сказаць, заслуга вось Астрид Лингрен, пісьменніца. Яна атрымала першая, як дзіцячая пісьменніца, атрымала прэмію міра нямецкіх кнігавыдаўцоў у Франкфурце. Гэта быў, здаецца, 74-76 год. Яе запрасілі ў Франкфурт на ўручэнне прэміі гэтай. Яна папрасілі выступіць з прамовай. Яна напісала прамову, паслала яе. Прамова называлася «Не гвалту». І прамова была пра тое, што ўсё пачынаецца, калі мы хочам, гэта прэмія міра, і калі мы хочам міра ва ўсім свеце, то мы мусім пачынаць з дзіцячага пакоя. То бок мы мусім у першую чаргу не біць сваіх дзяцей і выхоўваць іх з павагай і ставіцца да іх з павагай як да роўных. І яна атрымала такі адказ: вы можете прыехаць на ўручэнне, але гэту рэч, прамову не казаць. Просто выйсці, атрымаць прэмію і сесці. Астрид Лингрен тады адказала, што не, я прыеду, я тады наогул не паеду ў Франкфурт. Ну, вядома, яны так дазволілі ёй потым сказаць гэту прамову. Яна выступіла, гэтую прамову потым надрукавалі асобнай кнігай, яна так і называецца «Не гвалту», «Альдрик Вольт» ці «Ніколі гвалт». У Нямецчыне яна прадавалася там тысячнымі тыражамі, і пасля гэтай прамовы Швецыя прыняла закон,
здаецца, нават на наступны год, і была першая еўрапейская краіна, якая гэта зрабіла, якая адмяняла ўсе фізічныя пакаранні дзецям. То бок, калі ты б'еш дзяцей, то тебе можна за гэта пакараць. Тут удивительно даже не сам факт вот принятия такого закона, а я думаю, что факт общественной реактивности. То есть, потому что человек просто какой-то видный человек. Он оказывается, будучи, в общем, просто писателем. Дзіцячым пісьменнікам, да, тем больше. Детским писателем, да, то есть он приезжает, где-то произносит какую-то знаковую речь, которая меняет политическую, общественную ситуацию в ее собственной стране. Год спустя это совсем быстро, на самом деле. То есть не спустя 10 лет. Там, да, але ў той час уже Астрид Лінгрен, яна прымала удзел вельмі актыўна ў палітычным жыцці краіны, яна выступала вельмі шмат у абарону жывёлы і ў абарону экалогіі, і таксама вось і ў абарону дзяцей. Таму гэта было не так. Гэта, канешне, можа быць гучыць дзіўна, гэта хутчэй дзіўна гучыць тое, што ў нас да сей пары няма такога закона, які б абараняў дзяцей. Бо, напрыклад, той выпадак, калі бацькі могуць біць дзяцей, дзеці потым могуць памерці ад гэтага, ці... гэта насамрэч... Это все-таки есть наказание, естественно. Ёсць, але такое адбываецца. У нас да сей пары такое адбываецца, што бацькі могуць біць сваіх дзяцей. Гэта просто ганьба. У меня вопрос, а почему запретили ей, кстати, произносить эту речь на французскай ярмарке? Напэўна, таксама, я думаю, што яна была на той час вельмі рэакцыйная такая прамова, вельмі смелая. Я думаю, што ў гэтым была... То есть это просто не укладывалось в голове, потому что, всем казалось, что это естественно. Да, усе чакалі ад яе прамовы хутчэй як што яна зараз будзе казаць пра нейкія агульныя рэчы, пра мір, пра рознае, пра вайну і як ці, напэўна. Ось, а там яна расказвала, таксама там была гісторыя пра тое, што аднойчы мама вельмі раззлавалася на свайго сына і папрасіла яго прынесці галінку. Яна сказала: зараз я цябе буду наказваць, прынесі мне, калі ласка, галінку. А сын выйшаў на вуліцу і прынёс ёй камень. Я сказала: мама, я не знайшоў галінку. То бок яна гэта паказвае гісторыя тое, што для дзяцей няма розніцы, чым іх будуць наказваць. І мама потым паклала гэты камень сабе на паліцу і думала пра тое, што ўсё, ніколі больш не буду наказваць сваіх дзяцей. Яна скончыла гэту прамову тым, што добра, каб у нас у кожнага на паліцы ляжаў такі камень, і кожны раз, калі мы збіраемся падняць руку на сваіх дзяцей, мы думалі пра тое, што ім няма розніцы. Як мы будем гэта рабіць? Как тебе кажется, вот насколько все-таки решение подобных вопросов, оно лежит, скажем, в общественном, социальном поле? Потому что просто, условия существования бывают, достаточно тяжелыми. И мы понимаем, что, и я думаю, что и Швеция ведь не самая простая страна, потому что там люди достаточно напряженно все-таки работают. И там, как мне кажется, я как человек достаточно спонтанный, чувствую, что вот эта регламентация, она бы меня, в общем, приводила бы к каким-то эксцессам. И вот насколько тебе кажется, такая, может быть, укорененная какая-то немножко бюргерская, я извиняюсь, это не шведское слово, психология. Вот насколько она влияет на принятие таких общественных норм? Вот как? Не бить, сдержаться, и в любом случае, какой бы ты ни был, и понятно, что этот ребенок уже достал. Ведь это же бывает масса... Я згодна, што зараз там все, шмат стреса паўсюль, і шмат п'юць антыдэпрэсантаў, і гэта такая праблема сучасная не толькі для Швецыі, можа быць, у нас гэта менш пакуль заўважна, але я думаю, менавіта гэта традыцыя не біць дзяцей і наогул паважаць дзяцей, ставіцца да дзяцей як да роўных. Яна менавіта ўжо заклалася з таго часу, і гэта ўжо ў крыві. Бок я ніколі, напэўна, не чула, каб хтосьці крычаў на дзіцёнка на вуліцы. Ці, вядома, дзеці плачуць і крычаць самі, але дарослыя больш рэагуюць спакойна. Я не ведаю, як у іх так атрымліваецца. Бояться покарания. Вообще в целом
есть такое ощущение, что когда, ну вот дети, там, например, французские дети, они спокойные, нормальные, такие вот, ну, достаточно смелые, и нету напряжения, которое присутствует, ну, скажем, у нас. Я думаю, отчасти. вся система, мы мусім разумець, што вся сістэма пабудавана трошкі іншая, можа быць больш камфортная і для дзетак, і для бацькоў, то бок, напрыклад, дзіцячыя садкі. Дзеці могуць ісці ў дзіцячы садок, калі маленькі, усё вельмі камфортна, блізка, няма такога стрэсу, звязана з такім доглядам за дзяцей. Потым то, што таты могуць, ну, вельмі камфортна створаныя умовы, і дзяржава сацыяльна абараняе бацькоў, якія даглядаюць за дзеткамі. Таты могуць ісці ў дэкрэтны адпачынак, і гэта нават прадугледжана, што таты... Кстати, по-моему, у нас тоже могут. Ну, у нас, здаецца, не на полу, ну, то бок... Вот у меня мой друг сейчас уходит да, в декретный можа быць отпуск. зараз, да. Можа быць, уже Он- зараз он- и гэта он, вероятно, трошки они сейчас патрошку решают этот мяняецца. вопрос Да, вось у Да. нас зараз, у меня таксама ёсць знаёмыя, якія сыходзілі, мужчыны, таты, які былі ў дэкрэтным адпачынку, але у нас гэта ўсё ж такі адзінкавы пакуль выпадкі. Ну, конечно. У Швецыі гэта просто ў кожнай сям'і. Яны дзеляць напапалам роўна, і гэта, калі тата не бярэ дэкрэтны адпачынак, то ён і губляецца. Ну, то бок, мама не можа замест яго ісці. І там на палову менавіта часу тата, на палову бацька. Ну, потым усе месцы, куды дзеці прыходзяць і з бацькамі, там музеі, розныя дзіцячыя пляцоўкі, паўсюль ёсць нейкія прылады, каб памяняць памперсы, напрыклад, прыбіральні, паўсюль каляскі. Можна праехаць з каляскай. Гэта таксама вельмі, гэта памяншае стрэс, які атрымліваюць бацькі з дзеткамі. Нам да гэтага яшчэ і шмат працы. Хорошая плодотворная тема для развития, но мы вернемся к поводу, по поводу которого мы собрались. Книга, которая продается, где можно купить Книгу можно... Вообще книги издательства «Коска». Кнігі выдавецтва «Коска» можна набыць у крамах кніжных, у Менску, у крамах Белкнігі, у Акадэмкнігі, на Озбаі, на розных паўсюль, дзе прадаюцца кнігі. На розных інтэрнэт-старонках, інтэрнэт-крамах, на кнігі Бай, Озбай, у нейкіх спецыялізаваных дзіцячых крамах, якія зараз з'яўляюцца, напрыклад, Букашкін дом, там такія маленькія дзіцячыя кніжкі, Сон Гоголя ў цэнтры. В рамках выставки, которая сейчас проходит в НЦСИ, будут ли какие-то мероприятия, связанные, может быть, с книгой? Или... Ну, вось ужо ўсё, што было запланавана, адбылося. Так, было агульнае адкрыццё выставы, і вось менавіта тыя мерапрыемствы, на які прыязджала Сара са Швецыі. У нас есть еще пару минут, да, и все-таки скажи, пожалуйста, вообще как это можно вот существовать в такой нише? Ну вот узкая белорусскомовная литература для детей. Это непростой, как мне кажется, ну, я не буду говорить крест, таких высокопарных слов не буду говорить, но мне кажется, что это такая, ну, достаточно специфичный рынок, специфичная ниша и специфичная аудитория. Ну, как ты живешь вообще? Вот у тебя получается этот момент? Он достаточно сложный или как? Да, вельмі. Я хочу сказаць вялікі дзякуй усім, хто набывае мае кнігі і чытае кнігі па-беларуску у перакладах, перакладныя дзіцячыя кнігі. Таму што без чытачоў, вядома, і без бацькоў, які б чыталі дзеткам па-беларуску, было б яшчэ цяжэй, яшчэ горш. Ну, я толькі пачала выдаваць кнігі па-беларуску, і я дала сабе такі час 3 гады, калі я за гэтыя 3 гады не змагу жыць з гэтага, з таго, чым я займаюся, то давядзецца неяк шукаць іншае. Ну, я хотел бы пожидать поспехов, да, потому что на самом деле это огромное и важное дело, которое создает, в любом случае оно создает среду и создает такой плодотворный момент, когда, очевидно, должны подтягиваться и белорусские авторы, и, то есть, и это, в принципе, вот белорусскомовная литература для детей. Мне кажется, что это вот как раз такой очень важный
скажем, камень формирования будущего человека. И Так. это ведь тоже важно. Напомню, Дякую. что это была программа «Диалоги о культуре». У нас в гостях была основатель издательства «Коска», переводчик со шведского языка Надежда Кондрусевич. У микрофона для вас работал Сергей Пук, за режиссерским пультом для нас работала Инна Титинок. До свидания. Дякую, до побачення.